Вяселле з'яўляецца для мяне асабіста вельмі важнай п'есай, таму што мой бацька нарадзіўся у вёсцы Броновіце, у якой адбываюцца падзеі п'есы Выспянскага, і захаваліся даваенныя ўспаміны майго бацькі. Трэба сказаць, што Выспянскі не памыляўся, ён не фантазіваў. Гэта даволі дакладнае адлюстроўванне таго, як на пачатку 20-го стагоддзя святкавалі вяселле у вёсках вакол Кракова. Мне вельмі прыемна вітаць вас сёння у гэтым чароўным, зачараваным садзе у самым цэнтры Мінска. Упершыню будзем сёння ладзіць чытанне твору Станіслава Выспянскага «Вяселле». Мой пане, што ў палітыцы чуваць? Китайцы, а ці ж цвёрда там стаяць? A, mój miły gospodarzu, mam przez cały dzień dosyć Chińczyków. Pan polityk? Otóż właśnie, polityków. Mam dość po uszy dzień cały. Sam utwór ja miałem okazję przeczytać dzisiaj dwie sceny. Wejść w rolę dziennikarza, nawiązać trochę do polityki, trochę do życia takiego osobistego i społecznego. A czemu u was stolki gniewu? Лэнгрынавыя спевы пан пачаў тут надо мною, як над птушкай нежывою. Скулю в спевах столькі спрыту. No ja prosta tak odkryty, ja przyjazny sam sobою. Dziękuję. Scena 3. Te narodowe czytania, te akcje społeczne są skierowane do ludzi i w tym wymiarze międzynarodowym przede wszystkim mają poprawiać kontakty międzyludzkie. Jeżeli chodzi o aktualność tych tematów na Białorusi, czyli o spokoju i pokoju na polskiej czy białoruskiej wsi, myślę, że ma myśli każdy z nas, i Polak, i Białorusin. Что там, господынька, у полі? Чи ж засіяна роля? То тимчасом ще не сіво. А урожай добрий у вас? Dzięki Bogu, tak to bywa. O ile to jest taki bardzo symboliczny utwór, ważny pod względem takiego symbolu jak stulecie niepodległej Polski, ja myślę, że to może takim jest wstępnym, no nie wiem, wstępnym świętem do tego święta ogromnego, które będzie cała Polska obchodzić i my również, Polacy mieszkający poza granicami Polski. Pani lupić беззаганна. Это як? И что такое? Пан Матеуш потелефонаваў і сказаў, што от будуць такія чытанні. Думаю, што за чытанні? Ну, у вас там невялічкі кавалачак, вы прачытаеце і ўсё. І калі я бачу, боже мой, гэта ж, аказваецца, вялікая п'еса. Яна сёння мне прыгадала нашу Паўлінку родную, вы ведаеце. Проста тут і гумар, тут такая лёгкасць. Гэта было проста файна. Вот і ў мяне з'явілася жаданне, я вот бяру гэты пераклад нашага Лявона Баршчэўскага і перачытваю, чытаю гэтую п'есу. Беларускія перакладчыкі павінны складаныя творы засвоіць, якія для сусветнай культуры іграюць значэнне. Я разглядаю Выспянскі, это такі польскі Фауст, па сутнасці. Ну, але непасрэдна мяне натхніла, калі я разы 3 паглядзеў фільм Анджэя Вайды. Я твор чытаў перад гэтым і не адзін раз, але я яго не разумеў. Вот калі я паглядзеў фільм, это мяне стукнула, вот думаю, трэба паспрабаваць перакласці. І это было непасрэдным натхненнем. Ну, яшчэ сустрэча была з Анджэем Вайдам, там размова была пэўная, і якраз гэта мяне натхніла. Палякаў і беларусаў аб'ядноўвае значна больш, чым мы бачым. Гэта супольная агульная спадчына, гэта больш за 400 годдзі шчыльнага супрацоўніцтва, гэта больш за 200 гадоў
мирного жыцця у рамках адной дзяржавы пад сцягам Рэчыпаспалітай абодвух народаў. І я бачу больш і больш гэтага разумення у Беларусі. Гэта вельмі важна.